Адзін я падняўся на вежу, бо ў праходах унізе патрэбны быў кожны мужчына моцнага цела. Мой мозг быў аслупянелы ад хвалявання і стомленасці, бо я не спаў шмат дзён. Аднак мая мэта была цвёрдай, бо я любіў сваю радзіму Ламар і мармуровы горад Олатоя, які ляжыць паміж вычварнымі вяршынямі Нотам і Кадыфанек. Але калі я стаяў у самым верхнім пакоі вежы, я ўбачыў рагаты месяц, чырвоны і злавесны, які дрыжаў сквозь пары, што луналі над далёкай далінай панов. А праз адтуліну ў даху зіхацела бледная палярная зорка, якая пырхала нібы жывая і пазірала як дэманічны спакуснік.